Добрага дня ўсім, хто да нас далучаецца. Кожны, хто выпраўляецца ў падарожжа, ставіць перад сабой свае мэты. Для кагосьці галоўнае дабрацца да месца прызначэння, для іншых уся асалода непасрэдна ў дарогах. Мы праязджаем розныя, ад цэнтральных магістраляў да невялічкіх лясістых прасёлкаў. І галоўнае, добра, а не хутка, бо важна не прапусціць чагосьці істотнага. Вось і зараз выпраўляемся ў новую фальклорную экспедыцыю. Сёння за нумарам 670. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае паўночнага ўсходу краіны. На воротах петух кукареку пяе, на воротах петух кукареку пяе. Свекруха невесту на работу зовет, свекруха невесту на работу зовет. А вставай, не Бога, а работы много, а вставай, не Бога, а работы много. Не марнуючы часу, скіраваліся на Віцебшчыну. Праехалі 240 кіламетраў да раённага цэнтра Дуброўна. Тут будзем назіраць за вясельным абрадам ганяць сучку, які прадставіць народны фальклорны калектыў «Кудзеліца». Дарэчы, створаны ён быў у 1995 годзе, а гэта азначае, што сёлета ансамбль адзначае сваё 30-годдзе. У складзе 15 чалавек ад 7 до 74 гадоў. А цяпер завітваем у студыю гуказапісу, дзе збіраюцца нанова адрадзіць толькі пачутую песню саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і юная спявачка Багдана. И снова рад всех приветствовать по ту сторону экрана, наших любимых телезрителей. Сегодня мы записываем очередную народную песню в нашей интерпретации. Сегодняшняя артистка – это Богдана. Богдана, приветствую тебя. Здравствуйте. Первое впечатление после прослушивания. При первом прослушивании песни мне показалось, что это немного не мой стиль, потому что я люблю более лирическо-мистические и протяжные народные песни. Прослушав оригинал раз 10, я подумала, почему бы не попробовать, добавила своих фишек, и получилась крутая песня. Багдана Філіповіч, навучэнка дзіцячай школы мастацтваў нумар 2 горада Мінска, уладальніца залатога медаля дэльфійскіх гульняў краінаў СНД, лаўрэат першай ступені радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», уладальніца гран-пры конкурсу «Маладзічок» і іншых. Перун, перуня, яй-яй, і да паможа Божа. Яй-яй, хмару отогнать. Неправдивая Настечка, неправдивая Настечка, казала, замуж не пойду, казала, замуж не пойду, молодого Ванечку не полюблю, молодого Ванечку не полюблю. Як пришли сваты, дык пошла, як пришли сваты, дык пошла, молодого Ванечку полюбила, молодого Ванечку полюбила, и в слядок яго ступила, и в слядок яго ступила, и родинку яго спознала, и родинку яго спознала. Ой, і добрая. ж вяселле атрымалася. Напеліся, наскакаліся. У мяне і шчас ногі гудзяць. Ой, а сват наш, дзяўчаты, усім сватам сват. Ой, які ж добры, і частаваў, і добра іграў. А от колькі мы пыталіся з яго зняць ручнік, так і не атрымалася. Вот што ж за убоіна такая? Мабыць, і начаваў А з ім. что вы думали? Наш сват здоровый, крепкий, моцный. Ой, да бачна. Думали, легко было от вас отбиться, а? Навалились на меня всей гурьбой. Хотели вот этот Хотели. рушник снять Це ж пригоженький. ну. А не атрымалася. Не Сколько атрымалася. вас? Человек 100, мать. Шмат. И все же молчи. А Я ўжо ў вачах дваілася. На мне. Я теперь его берагчы буду и вспоминать добрым словом это веселье. Добры сват, добры, добры. Надо его усхвалить доброй песней. Ну, А давайте мы ему повторим нашу песню добрую. Усхвалим, усхвалим, усхвалим. А у нашага свата, а у нашага свата кругом хаты мята, кругом хаты мята, кругом хаты мята, кругом хаты мята, а ў хаце прыбрата, а ў хаце прыбрата. Люба за стол сесці, люба за стол сесці, хлеба з соллю з'есці, хлеба з соллю з'есці. Добрая, добрая песня, дзякуй. Ну, Калі ласка. а як мне вас аддзячыць за гэта? Ой, ну сват 2 дні з намі гуляў, не ведаеш, як нас надо учасціць. Ну, Дайце ж нам гарэлкі, дайце ж нам гарэлкі, мы хорошие девки, мы хорошие девки. А дайце ж нам мёду, а дайце ж нам мёду, мы хорошего роду, мы хорошего роду. А дайце ж нам піва, а дайце ж нам піва, мы покажем вам дзіва, мы покажем вам дзіва. Месца, дзе мы сёння прыпыніліся, раённы цэнтр Дуброўна. Яшчэ ў далёкім 1393 годзе у грамаце Дмітрыя Сямёнавіча узгадваецца пустая зямля дубровенская. А першы летапісны ўспамін пра Дуброўна як горада тычыцца 1514 года. Мяркуецца, што ў другой палове 14 стагоддзя тэрыторыя цяперашняга раёна ўвайшла ў склад Вялікага княства Літоўскага. Пры вялікім князе Казіміры землі тутэйшыя былі падараваныя ва ўласнасць Юрыю Глебавічу, тагачаснаму смаленскаму намесніку. Глебавічы і заснавалі тут замак, які адыгрываў значную ролю ў гісторыі Дуброўна. У 18 стагоддзі маёмасцю Казіміра Сапегі выкупіў князь Рыгор Пацёмкін і пабудаваў тут адну з першых гадзіннікавых фабрыкаў. Таленавіты шведскі майстар Пётр Нарштейн даволі хутка змог падрыхтаваць спрыгонных 33 гадзіншчыкі, якія маглі вырабляць да 10 кішэнных гадзіннікаў за месяц. Сваточек, веселее уже проспевали, а ты Добрая, добрая, добрая А теперь песенка. надо выпить за Всё у меня есть. И горелка, и медок, и квас. Так. Ну, давайте Так, Сваточек, выпьем за давай. счастье наших молодых. Ну, выпьем за счастье. Невеста, як кветачка веснавая. І жаніх, як сокол ясный. Ой, повезло ж табе, Ганна. Повезло. Такую невестку табе, сынок. І добра, і пригод, а працаўніца якая? Хорошая. Ой, добра. Мой табе наказ, Настенька. Мамку сваю ніколі не забывай, наведавайся да яе ў госці. Ой, так. Ну, трэба песню праспяваць. Так, давай. Понимаешь, что не Пра маці. Ой, давно, давно я у мамки была, а уже ж тая ды дороженька травой заросла, травой заросла, водой. за пьяницу, после будет жаль. А пьяница пьет, придет домой бьет. Ой, белага майго лічыка, не шануючы. Лыжачкі мыю, постельку стелю, разуваю белые ножаньки, в каравать кладу. Ой, чуть, мамка, чуть, девочки пяют, веселая тая улица, куды яны идут. Ой, давно, давно я у мамки была. Робім невялічкі перапынак, вяртаемся з Дуброўна ў Мінск. І яшчэ крыху пра гаспадароў. Кудзеліца з'яўляецца носьбітам элемента нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Традыцыйныя вясельныя звычаі Дубровенскага раёна Віцебскай вобласці. Занесена ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Традыцыя вяселля, якая бытуе ў Дубровенскім раёне, складаецца з комплексу звычаяў і гульняў і ўключае звычай драць зайца, абрадавыя гульні ганяць маладую на ваду і ганяць сучку, адорванне маладых вясельным рагатым караваем. І мы вернемся сачыць за абрадам пасля кароткага візіту ў студыю гуказапісу да Геннадзя Саракваша і Богдана. Очень эмоционально, вот мистически, да, максимально душевно. На воротах пяток, кукареко пяет, свекрова невестку на работу зовет. На воротах пяток, кукареко пяет, свекрова невестку на работу зовет. А вставания Бога, работы много. Да, здесь движение добавляем уже. Принеси водицы, а вставания Бога, работы много. Возьми судицы, принеси И как бы шире, шире движение. Что ж, отлично получается, молодец. Поделись с нами о своих самых ярких впечатлениях, может быть, от какого-то выступления своего. Наверное, самое яркое впечатление — это была поездка на Дельфийские игры стран Содружества СНГ. А скажи, пожалуйста, я знаю, что ты стала лауреатом молодечнинского фестиваля «Молодечок». Я получила удовольствие от исполненной песни, потому что она мне очень сильно запала в душу. С какой песней ты выступала на фестивале и победила на фестивале? С песней «Замаўленне». Текст мы писали с моей мамой, а автор София Артеменко. А маму как зовут? Филиппович Ольга. Ой, ну зусім засумавалі. І песню сумную спели. Не, гэта не годится. Давайте что-нибудь веселейшее. Веселейшее. Ну давай. Пирогор. Ну будем петь пирогор. Перабор месячык, перабор, перабор месячык, перабор. Усіх зорачак перабраў, усіх зорачак перабраў. А сабе зорачку аблюбаваў, адну сабе зорачку аблюбаваў. Хоць яна маленькая, ясненька, хоць яна маленькая, ясненька, сярод усіх зорачак златненька, сярод усіх зорачак златненька. Перабор, Ванечка, перабор, перабор, Ванечка, перабор. Усіх девачак перабраў, усіх девачак перабраў. А Одну себе Настечку облюбовал, одну себе Настечку облюбовал. Хоть яна маленькая, ясненька, хоть яна маленькая, ясненька, сярод усіх девочек ладненька, сярод усіх девочек ладненька. Ой, какая пригожуня. Господи, мамочки! Ой, ё, да кто-то там дверь отчинил! Сваток, ты дверь отчинил! Нет. Ты сучку в хату хоть у нас зараз нас усіх тут перекусає! Ай-яй-яй! Ой, надо им что-то зробить. Ай-яй, сучка збясілася, трэба ветэрынара пазваць. Ой, ну, а где же его найти? І надо хуткую дапамогу. Кусае. Да я... Ну, і може треба у пару кобеля позвати? Ой, не, наверное, не треба. Дуже, Не треба. А тобі косточку. Не треба їй кобеля. Вона тобі косточку. Сама ж ти еш гэтую косточку, ти наясися ёю. Ходи, сучечка, я тебе колбаски пальцем пиханые. Не бреши, не кусай только на. Что вы ее все гурками кормите? Ей, мабуть, горло промочить надо. Каточек, налей чего-нибудь смачного, как горло промочила. Ну, не квас уж. Может, она замолчит уже троху это, захмелеет, да и змокнет. Ага, наконец-то. Ой, дай я тебе ухо почешу. Ой, только не кричи. Дай, хутчэй, хутчэй. О, п'яніца нейкая. Гляньте. Ой, ну п'є як добре. Вже говорю, что усохло совсем. 40 градусов. Ну, сох. Вось, якая малайчына, напілася, наелася. Ну да. А я ж не забыла, господи. Заспявала под Не бойся, такая песня совсем не для веселья. Мы знаёмімся з выбітнымі падзеямі і слыннымі ураджэнцамі дубровенскай зямлі, а яна дала іх свету нямала. Кажуць старыя людзі, што некалі жыў тут знатны шавец Грышка Купцоў. Славіўся сваім талентам далёка за межамі Дуброўна. Пашытыя ім туфлі, боты, пантофлі насілі не толькі землякі, але і аршанцы і нават люд Магілёўскай губерні. А ў сярэдзіне 17 стагоддзя мясцовы майстар разьбы па дрэве Герасім Акулаў упрыгожваў Каломенскі палац і Гранавітую палату ў Маскве. Уславілі свой раён пісьменнікі і паэты Сяргей Ракіта, Мікалай Гарулёў, мастакі Сяргей Заранка, Мікалай Апіёк, драматург Аляксей Дудараў і многія іншыя. Пэўны час самая вялікая з дубровенскіх вуліцаў называлася Бярозкаўская. Паводле легенды, назву яна атрымала ў той час, калі расійская імператрыца Кацярына II праязджала праз гэтыя мясціны. Кажуць, увесь шлях быў абсаджаны бярозамі. Тады ж узводзіліся тыя самыя пацёмкінскія вёскі. На работы зганяліся тысячы сялян з наваколля. Давайте-ка мы проспеваем про святуху и невесточку. Ой, давайте, ой, давайте. А яна нехай паляжыць. Ляжи, сучечка, сморилася. Послухай нашу песню. На воротах петух, кукареку пяє, на воротах петух, кукареку пяє. Свекруха невестку на работу зовет, свекруха невестку на работу зовет. А вставай, не Бога, а работы много. А вставай, не Бога, а работы много. Возьми судицы, принеси водицы. Возьми судицы, принеси водицы. Возьми даёнку, ты подой коровку. Возьми даёнку, ты подой коровку. Возьми зернятых, накорми куронятых. Возьми зернятых, накорми куронятых. Возницу неси, печку затопи. Дровецу неси, печку затопи. Печку затопи, блину напячи. Печку затопи, блину напячи. Блину напячи, гостей участи. Блину напячи, гостей участи. Зноў. Спадабалася. Гонять сучку нас позвали, гонять сучку нас позвали, чарки горелки не дали, чарки горелки не дали, как мы ведали, не пошли, как мы ведали, не пошли. Все работы дома мы не знайшли, все работы дома мы не знайшли. Не, ну што вы кажаце? Усё ж на стале ёсць. Гарэлка, піва, мёд, квасок. Наливай. А што вам? Ты ж за это и Наливай. Што наліць? Давай квасу за добрага часу, ну-ка. Совсем гринчи. Надо горло промочить. Сучка, ты будешь топить. Ой, як пенится. Ой, не надо выть, не трэба. Не-не-не-не-не. Мёда не жалел. Ой, какая добрая у нас сучечка. А сваточек наш боговый, а сваточек наш боговый. Ці на это ты нас позвал, ці на это ты нас позвал. Повен сучек двор напускал, повен сучек двор напускал. Бяры, сваточек, помяло, бяры, сваточек, помяло. Гани сучечку за село, гани сучечку за село. І зноўку бярэм тайм-аут і вяртаемся ў сталічную студыю. Натуральна, што такія самаадданыя творцы, як Кудзеліца, пастаянныя ўдзельнікі самых розных фестываляў, такіх як Александрыя збірае сяброў, міжнароднага фестывалю песні і музыкі «Дняпроўскія галасы» ў Дуброўня, вялікая вясельніца і многіх іншых. А цяпер зазірнем у студыю гуказапісу, каб убачыць вынікі работы саунд-прадзюсара Геннадзя Сыракваша і сёлетняй уладальніцы гран-пры конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзічок» Богданы. И как бы к кульминации приближаемся. С движением. Да, шире, шире, шире. Затопи, блинов напячи. Блинов напячи, гостей участи. Лиричнее. А свекровка моя, ты ж не хвора сама. Вот у меня к тебе вопрос и просьба. Живьем ты сможешь исполнить, имитировать те звуки, которые мы используем в нашей песне? Конечно, смогу. Ну, например, звук волка. Отлично. А какой-нибудь птицы? Спасибо. Я думаю, зрители получили удовольствие от этого. Богдана, скажи, пожалуйста, а вообще вот ты испытываешь какой-то страх перед сценой, когда выходишь на сцену, когда перед тобой, ну, можно сказать, тысячная аудитория? Конечно же, перед каждым выступлением есть легкое и сильное волнение. Но, думаю, перед выступлением «Замаўленнямі» я испытывала не сильно много волнения, потому что я была готова, и песня была отработанная. А скажи, вот причина твоего страха в чем заключается? Может быть, зритель тебя не примет, или, может быть, какая-то твоя ошибка будет во время исполнения? Вот что тебя больше беспокоит? Ну, скорее всего, ошибка, но ошибки — это не страшно, потому что каждый человек их совершает. Чакай, сваток, не чапай сёння гэтую сучку. Няхай яна сёння у волю набрэшацца. Есть волю, выпьем волю. Каб потым нашы маладыя і Ванька ды Насцечка паміж собі ніколі не брахаліся, а жылі ў міры і ў згодзе, і ў любові. І каб сваты таксама паміж сабой не сварыліся. Дружно. Ну что ты, сучечка, наелася, напилася. Да дорогу. Куда посажу? А зараз збирай свої манатки вон з хати. І забирай з собою що древне, недобре і злое. Не зачепиться, зараз останеться, погляди сразу. Пошла, пошла, пошла. Каб у гэтай сям'і заўсёды быў мір і лад. Ой, а сучка забрала ўсё злое, нядобрае і дрэннае. Ну і няхай бяжыць. Наелася, напілася, нагаўкалася ў волю. І ніхто у нас не будзе тут гаўкаць друг на друга. Ну и наелась, и напилась. Горелки жалко, много выпила, сука. Дали ездить погулять, и наши ножички хочут танцевать и хочут. Гармонистик веселей, наши ножки не жалей, наши ножки не болят, явно хочут танцевать. Ой, ой, из нас одна жменечка, погуляем же мы хорошенечко. Скачьте, девки, куркуляк, не ленитеся. Шаг наперед, шаг назад. Усмехнитеся. Ой, як добра мы нагуляліся, наеліся, напіліся, сучку з усімі шкодамі і няўзгодамі выгналі з хаты. Наверное, она избегла у край села. Не будзе і нікога у хаце. Хай будзе добро ў нашых маладых, хай будзе шчасце, каханне вечным, каб дзетачак у вас было много, і каб нас позвали на хрэсьбіны. Ай, Радзіны. Ай, радзіны, На радзіны. Ой, а вам каб гулять. Ой, чаго не? Главное, как молодые жили Счастливо. Ось. Варта толькі азірнуцца і ўбачыш наўкол людзей, якія здолелі авалодаць майстэрствам, якое магло быць даўно ўжо страчана ў нашыя часы. Пра такіх у нашай жа рубрыцы «Простыя рэчы». Алена Анатольевна Капытоўская, метадыст Дубровінскага раённага дома рамёстваў. Нарадзілася ў Гарадоцкім раёне і з маленства захаплялася рукадзеллем. Багата часу бавіла ў бабулі, якая і навучала маленькую Алену мудрагелістым рамёствам. Вот как-то я вовлеклась в этот процесс, и когда пришло время выбирать какую-то профессию, куда-то поступать, не было вопроса, куда, с чем связать свою жизнь. И поступила в Витебск, на тот момент Витебский государственный профессионально-технический колледж на отделение художественное ткачество. Менавіта там і ўдасканаліла сваё майстэрства, засвоіўшы асноўныя тэхнікі ткацтва і канструкцыю ткацкага станка, які, дарэчы, уяўляе сабой дасканалае прыстасаванне. Там нет ни одного случайного элемента. Каждый элемент, он отвечает за какой-то процесс определенный. И он, как говорится, станок был годами выработан, чтоб не было ничего лишнего. За час сваёй працы навучылася Алена Капытоўская ткаць паясы, аналагі старадаўніх палавікоў і посцілак. І, канешне, ўсё у адпаведнасці з ранейшымі традыцыямі. Постилки у нас на Дубровенщине имеют свои особенности. Они выполнены в такой традиционной технике, называется дымки. Узор состоит, если вы можете обратить внимание, из квадратиков разных по размеру, которые собираются в различные уже узоры. И там многие там могут рассмотреть какие-то элементы воды или дыма какого-то клубящегося. Дубровінскія посцілкі выконваліся выключна ў двух колерах. Аснова заўжды чорная, а сам узор рабіўся з каляровых ваўняных нітак. І вывучалася ўсё не па падручніках. В основное это в работе, это наши экспедиции. Мы ездим по деревням, посещаем жителей нашего города. І хоць, канешне, носьбітаў, на жаль, ужо не засталося, але жывыя іх дзеці, унукі, праўнукі, якія ашчадна захоўваюць усё назапашанае бабулямі. Буквально в этом году посетили деревню Глебово. Там местная жительница, ей уже за 90 лет, и у нее до сих пор хранится три постилки, которые ей остались в приданное от своей мамы, как она ей говорила: вот будешь застилать этими постилками свою кровать. И в настоящее время в каждодневной жизни она их не использует, а вот на праздники обязательно достает. А цяпер Алена Анатольевна засвойвае даўно забытую тэхніку. Называецца яна вышыўка па філейнай сетцы. Раньше мужчины занимались рыболовством и в основном использовали обычные рыбацкие сети, плели. А каждая хозяйка, бережливая хозяйка, не могла уже выбросить сети, которые выходили из строя. И вот она попробовала дать им вторую жизнь и стала вышивать шерстяными цветными нитками. И им так понравилась эта техника, что они уже в дальнейшем специально стали вязать черную сетку и на ней вышивать цветными нитками различные узоры. Захоўваецца ў фондах дома рамёстваў адзін этнаграфічны экспанат — абрус пазамінулага стагоддзя. Менавіта ён і дапамог Алене Капытоўскай адрадзіць страчаную тэхніку вышывання. Што ж, аддаем належнае талентам, упартасці і ўменнем захапляцца рэчамі з даўнішніх часоў. Працяг будзе. Полюбив мяне Микита водовоз, посадил мяне на бочку и повез. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. Зять до тещи капусту возил, а мне кветочки охапками носил. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. А я милому вечерок навару, поправляйся, мой хороший, говорю. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. А я милому постельку постелю, прошепчу, что я его дуже люблю. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. У меня такие хорошие он один, как же только за другими не ходил. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. Полюбил меня Микита водовоз, теперь целый вазон веток он повез. Калинка, малинка моя, была бела, стала розовая. Калинка, Вот мы и заканчиваем нашу совместную с тобой работу. Насколько тебе было приятно поработать в нашей команде и, может быть, какие впечатления ты от этой работы получила? Я осталась очень довольна, ни капли не жалею, что выбрала эту песню, потому что она получилась очень крутой. Большое спасибо коллективу и компании, с которой я работала. Ну и спасибо тебе от нас. Вось і завершыўся час, адведзены на стварэнне новага аблічча народнай песні і нашае гасцяванне на абрадзе «Ганяць сучку» ў Дуброўне. Будзем ацэньваць вынікі супольнай працы Геннадзя Сыракваша і Багданы. Слухаем «На воротах пятух» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Барань Віцебскай вобласці на вячоркі. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. На воротах пяток, кукареко пяет, свекрова невестку на работу зовет. На воротах пяток, кукареко пяет, свекрова невестку на работу зовет. Оставания Бога, работы много, возьми судицы, принеси водицы. Оставания Бога, работы много, возьми судицы, принеси водицы. И возьми даянку, подай коровку, возьми зерняток, накорми кураняток. Возьми даянку, подай коровку, возьми зерняток, накорми кураняток. Травицу неси, печку затопи, блину напячи. Травицу неси, печку затопи, блину напячи. Блину напячи, гаси ушасти, а свекровка моя, ты ж не хвора.